Вітаю зноў усіх, хто тым ці іншым спосабам, неважна, в прынцыпе, якім, але так ці інакш патрапіў зноўку на маю нядзельную трансляцыю. Так сталася, што зноўку ўсё добра, у мяне атрымліваецца выходзіць у эфір. Ось, стасоўна загаловак, просто загаловак, бачыце, вайну Трамп спыніў, яшчэ адну вайну, але, на жаль, гэта вайна не Расія з Украінай, трошкі іншая вайна, ось, зноў ж выгаданая Трампам, тому што ён спыніў вайну паміж кім бы вы думалі, вітаю адразу Акселя Темплара і пана Ікса, Трамп спыніў вайну кровапралітную просто. Во ўсіх медыа была гэтая вайна, просто не сціхалі прям гэтыя самыя розныя навінныя агенцтвы, пішучы пра гэтую вайну. Вітаю таксама Дар'ю Кірі. І гэта вайна паміж Камбоджай і Арменіяй. Калі вы не ведалі, то паміж Камбоджай і Арменіяй была просто кровапралітная вайна, і Трамп яе спыніў. На гэтым, в прынцыпе, ўсё. Жартую. Амаль што ўсё. Трошкі не ўсё, але амаль што ўсё. Насамрэч, не ў першы раз ужо Трамп плутае Азербайджан, называючы яго спачатку зараз апошні Камбоджай. Дарэчы, калі кагосьці цікавіць, адлегласць паміж Камбоджай і Арменіяй штосьці каля 6000 кіламетраў. Ось, і Абербайджаном называў Азербайджан Трамп. Ось, карацей, як толькі ён называў Азербайджан. Ось, Албанія таксама была, да, ось Дар'я Кірі, Албанії, Абаджан, ну там Абербайджан, чи щось таке, карацей, там було у нього. Карацей, поплыў Трамп, ось, і ніякія выдатна здадзеныя тэсты когнітыўныя не дапамагаюць. Дарэчы, спецыяльна для вас я загугліў, што азначае когнітыўны тэст. Па факту гэта той же самы тэст на IQ. Тэст на IQ, які дапамагае проста вызначыць, з якой хуткасцю вы прымаеце рашэнні, наколькі яны правільныя, наколькі яны лагічныя, як у вас, ці ўсё добра у вас з памяццю, ну, карацей, такое. Не тое, што вы там Эйнштейн ці не Эйнштейн. Звычайна нават бывае такое, што у геніяльных людзей IQ трошкі меншае. Ось, таму што яны проста думаюць у адным нейкім накірунку, якім яны, власна, і геніяльныя. Ось, але з большасці ў іх ўсё ж такі высокі ўзровень гэтага самага IQ. Так, бачу, што трошкі можа падвісаць трансляцыя, гэта трошкі Ілон загрузілася, ОБС-ка ўсё дрэнна. Зараз, секундочку. Хвилиночку. Повернется. Все, повернулось. Ну, плюс-минус повернулось. Будзе подлагать час от часу. Ну, это короче, Илон Маск. Илон Маск, зроби интернет. Як то кажуть. Так ось, когнітыўны тэст, бо неяк хваліўся Трамп, што ён нібыта здаў гэты самы когнітыўны тэст, і нібыта з ягоных словаў ён так выдатна здаў, але ніякіх там цифраў, адзнакаў ён не называў. Што дзіўна пры тым, што, уласна, когнітыўны тэст вымяраецца ўзроўнем лічбавым, можна нейкую лічбу сказаць, якую ты там атрымаў. Ось, але Трамп ні на што такое не спасылаўся. Ось, і, в прынцыпе, гледзячы на тое, як ён сябе паводзіць, складана уявіць, што, в прынцыпе, яго з когнітыўнымі навычкамі ўсё добра. Яскравым прыкладам была ягоная сустрэча на гэтым тыдні з каралём Англіі. Не памятаю, як там яго.
які ён там ужо за нумарам. Вось, але з нейкім там каралём чарговым Англіі сустракаўся Трамп. І тое, як ён сябе паводзіў, проста у Меланіі Трамп быў іспанскі сорам. Таму што рабіў штосьці, чудзіў, як кажуць, Трамп, але сорамна было Меланіі звычайна. Ось, калі вы побачыце іхняе групавое фота, там, дзе Меланія такой шляпцы вялікай, яна нават закрыла свой твар, нахіліўшыся шляпай, каб і проста не было бачна гэтага сораму, які яна перажывала за дзеі свайго мужа. Таму што, па-першае, падчас там, калі яны там дзесьці ішлі, Трамп чамусьці вырашыў ісці не поруч з каралём, уласна, да якога ён прыехаў, прыляцеў, а яго цікавіла, як ходзіць вось гэты карабінер, салдат, карацей, гэты з караула. Чамусьці ён цікавіў Трампа больш, там хадзіў як нейкі турыст, разглядаў яго там, і побач з ім там штосьці хадзіў. Ось, потым ён кранаўся караля. Гэта рабіць, у прынцыпе, нельга. Ось, нельга без дазволу і без запыту. Але ён там хадзіў, кранаўся некалькі разоў, і гэта, гэта проста база. Гэта базавы мінімум, які ёсць падчас там усялякіх візітаў, пра гэта нагадваюць. Калі ты там сустракаешся з каралём, з каралеўскімі там гэтымі асобамі, табе кажуць, што ты можаш рабіць, што ты не можаш рабіць, і на што ты маеш, каб штосьці зрабіць, на што ты маеш атрымаць згоду. Ось, і ось кранацца каралеўскіх асобаў нельга, в прынцыпе. Ось, нават калі ты Дональд Дакавіч Трамп. Ось, я ўпэўнены, што пра гэта Дональду Трампу казалі, але найвыдатнейшы тэст з когнітыўных навычак дае пра сябе зноўку ведаць. Трамп так воює з Китаєм, що Китай анексував острови під носом американських баз у Тихоокеанському регіоні. До речі, я не бачив цю новину. Печаль, що такі, як Трамп, стають президентом найпотужнішої країни світу. Світ котиться в прірву. Плює це ще уколська Європа, а у нас союзнички. Насамрэч, так, таму што сапраўды Трамп, ён больш, скажем так, бізнесмен. Ён не, скажем так, думаць маштабамі краіны для яго неяк не ягоныя когнітыўныя здольнасці, скажем так. Таму што ёсць, скажем так, розны ўзровень ацэнкі таго, як твае дзеі ўплынуць на тое ці іншае. І, скажем так, калі ў бізнесе гэта яшчэ плюс-мінус там перадбачаныя нейкія там рызыкі, у палітыцы гэта працуе у мільярд разоў прям больш востра. Таму што дзесьці ты там штосьці ляпнуў, все, і там гэта проста абваліла рынкі. І там сказаў, што я ўведу там мыта супраць усіх, і все. Усе амерыканскія кампаніі пайшлі проста на дно. Ось, але Трамп гэтага не разумее. Як ён не разумее тое, што ён не ёсць самым уплывовым проста таму, што ён стаў прэзідэнтам. Это тое, што, скажем так, большасць гэтага левацтва амерыканскага, левацтва, да і правацтва, там правакі таксама плюс-мінус тое ж самае выціраюць сваім адэптам. Гэта тое, што Амерыка вялікая дзяржава. Тое, што Амерыку усе баяцца і паважаюць, і любы амерыканскі прэзідэнт гэта таксама вялікі чалавек, якога ўсе баяцца паважаюць, усе хочуць з ім сябраваць. Ось, і усе гатовыя там кланяцца ў пол перад ім. Але гэта не так. Таму што, каб атрымаць нейкую павагу людскую, уласна, трэба штосьці зрабіць. І хаця б у выпадку з Трампам
ці Байденам, напрыклад, не зрабіць. Ты не робіш, калі ты не робіш нічога паганага, пра цябе нічога паганага і не скажуць. Калі ты робіш усялякую дзікуху, як Трамп, то пра цябе, ўласна, і будуць казаць, як пра нейкага дзікуна, які не разумее, як, в прынцыпе, што мае адбывацца. Ось. І да таго ж, зараз пачытаю, тут він 6 раз був банкрутством, яго бізнес це відмывання грошей было. Так, ён банкратаваў некалькі разоў, там, да, щось каля 5-6. Америка зараз здае всіх сваіх саюзніків. Ну, пакуль што не здае, бо ён сёння, здаецца, піздануў, што калі Расія працягне там штосьці там з Польшай, нібыта там агрэсыўна сябе паводзіцца з Польшай, нібыта Америка дасць абарону Польшы. Ось, і пры гэтым, калі там вось гэтыя 19 дронаў залецелі на тэрыторыю Польшы, штосьці не вельмі ён там хацеў абараняць, просто сказаў, што ну, гэта яны ўсё адно лецелі не ў Польшу. І нават будучы праінфармованым, а ён 100% быў праінфармованы, ось ён ўсё адно выгаражваў Пуціна. Хаця ніякіх дывідэнтаў ён з гэтага, як мы абгаворвалі на мінулым тыдні, ён не атрымаў. Вось адно Пуцін водзіць яму хуем пад носам. Ось, і ні на якія кампрамісы і ні на якія гэтыя запугванні трампаўскія ён не вядзецца. Яго ёсць, скажем так, свая лінія, свая, як то кажуць, гра. Ён у яе грае, і ён у гэтай ігры ён Трампа перайграе. Таму што Трамп проста граць не ўмее. Ні ў што, акрамя гольфа, дзе ён, і то ён умее граць у гольф толькі ў сваім гольф-клубе, таму што ён там нязменны чэмпіён у сваім клубе, таму што там ягоныя ахаронцы маюць магчымасць бескарна перакладаць мячыкі з менш зручных пазіцый для ўдара у больш зручныя, пакуль там Трамп дзесьці ходзіць і катаецца на гэтым гальфісцкім багі. Прычому забараняе продаж сістэм Patriot еўрапейскім краінам. Ну, не толькі еўрапейскім, ён забараніў продаж еўрапейскім краінам, якія хочуць перадаць гэтыя Patrioты Украіне. Ось, пасылаючыся нібыта на тое, што іх і так ёсць пэўная нястача ў Сполучаных Штатах, таму што, хутчэй за ўсё, там яны трошкі пакалькулявалі, ось, з калькулятарамі. Ось, і для прыкладу, на гэтым тыдні Расія атакавала ўкраіну больш за 1500 дронаў, 1280 авіяцыйных бомбаў і 50 ракет. Гэта тое, што ось прылецела ва ўкраіну на гэтым тыдні. Калі плюс-мінус такая ж самая, скажем так, калі дронавую вайну Украіна ўжо даўно, можна сказаць, апанавала, іх там глушыць, збівае, душыць рэбам там і гэтак далей, ось, то Сполучаныя Штаты і тыя ж еўрапейчыкі, саюзнічкі гэтыя кукалдзіскія, ні на што не справможныя, яны гэтага рабіць не ўмеюць. І ўсё, што ў іх летае па паветру, збіваецца супрацьпаветранай абаронай. Уласна ракетамі Patriot. Ну, там у немцам там Авісці там нейкія ёсць, ну, свае разробкі, карацей. Каго яны ёсць, тыя могуць гэта зрабіць. Іншага ў іх не перадбачана. Не перадбачана іншых засабаў, каб гэта ўсё збіваць. Ось, і вось гэтыя трампоні там пакалькуліравалі і зразумелі, што калі плюс-мінус такая колькасць паляціць у бок Амерыкі, ніякіх там Пэтріотаў ім не хопіць. Ось, здаецца, батарэя Пэтріотаў гэта 3 установкі, гэта 12 ракет, по 4 ракеты на установцы. 12 ракет з іхняй эфектыўнасцю збіцця будь-чаго. Ось, бо палякі паказалі, як яны ўмеюць збіваць.
З 19 збілі 4 і при этом ще уласні ракети і хату уїбали. Чемпіони просто олімпійські по збиванню шахедів. Ось. І не хопить просто ракет. Тому що навіть ті ж самі шахеди, ті щось ніякі аналоги ось тих шахедів, які там коштують прям копійки, вони будуть збиватися багатомільйонними ракетами до Петріотів. Ось. І тому ось вони там щось собі нібито там порахували і сказали, що ну, трошки нам самим не хапає. Тому що ну, їм реального випадку чого не буде хапати. Ось, при гэтым быў яшчэ інцыдэнт з перацінаннем мяжы паветранага простару Эстоніі расійскімі самалётамі, ці расійскім самалётам, аднім здаецца. Ось, і пачалі тады казаць, што трэба збіваць, як гэта рабіў хто? Турэшчына, здаецца. Турэшчына збіла нейкі там самалёт расійскі, які там заляцеў. Нават выпадкова. Але прикол-то у чым? Эстонія не мае засабаў супрацьпаветранай абароны. Тобто ім нават не было чым збіць расійскі самалёт. Вось што самае сумнае, што краіна, якая мяжуе з патэнцыйным ворагам НАТО, з краінай, супрацьстаяння якой ёсць по факту мэта НАТО, бо ў свой час НАТО створвалася як супрацьвага Савецкаму звязу. Ось гэта краіна, якая прямо ось яна там, можна сказаць, урахоўваючы, што яшчэ Калінінградская область ёсць, Эстонія, Літва, Латвія якраз паміж Калінінградскай обласцю і Расіяй, матэрыковай, скажем так. То, можна сказаць, Эстонія там усярэдзіне прямо гэтай Расіі, і пры гэтым Эстонія не мае засабаў супрацьпаветранай абароны. Тобто, по факту, Эстонія, Літва і Латвія іх просто так от захапіць. Так от раз і все. Скажем так, з якой хуткасцю там танкі змогуць ехаць, з такой хуткасцю Расія можа захапіць гэтыя балтыйскія краіны. Таму што ў іх проста няма нават чым адпавядаць. Ось. І ніхто пра гэта не думае. Эстонія, гэтыя краіны прыбалтыйскія, яны аддалі прям усё, што маглі аддаць. Усё, што іх там было яшчэ з савецкіх часоў, усе гэтыя тэхніка, якая ўжо по факту там нават і не актуальная, яны ўсё гэта аддалі Украіне. Нават калі б не аддалі, ну ты што, ты танкамі будзеш самалёты збіваць, ці там БТРамі ты будзеш самалёт збіваць, які там дзесьці там над Балтыйскім морем у твой паветраны простар заляцеў. Звычайна, што ты гэтага не зробіш. Ось, і пытанне такое ўздымаецца, што звычайна гэтыя краіны там маюць гарантыю 5-го артыкулу. 5-го артыкулу, нібыта, што у выпадку нападу на краіну НАТО усе іншыя краіны маюць дапамагаць адбіваць гэтую атаку. Але падзеі апошнія паказваюць, што гэта трошкі можа быць неактуальны артыкул. Таму што, ну, які сэнс, скажем так, могуць спаслацца на тое, што дапамагаць адбівацца. Але калі цябе вот так вот прям захоплююць, по факту, там, пакуль гэтыя натаўскія аператыўныя чарговыя спяць натаўскія, Расія можа проста ўначы прыйсці і захапіць краіны Балтыі. І тады НАТО можа спаслацца, ну, там же ж мы маем дапамагаць адбівацца, а тут же ўсё. Ну, не мае чаго адбівацца, ўжо захоплена ўсё. Ну, ніхто не адбіваецца. А калі ніхто не адбіваецца, то як дапамагаць адбівацца тым, хто ўжо не здатны адбівацца? Пиздец, приплыли, як то кажуть. Ось, тому я думаю, там можна стільки лазеек знайти нават ось у гэтым 5-м артыкуле, што такое сабе. Не дзіўна, што вось гэтыя краіны балтыйскія, скажем так, першымі пачынаюць крычаць пра тое, што чосьці трэба тут
рабіць нейкія рашэнні прыймаць, бо гэта так працаваць далей не можа. Так, не згоден Україна це не Європа, ми не європейці, ми, м'яко кажучи, трохи інші. Тут я не погоджуюсь. Дозволю сабе не пагадзіцца, таму што Украіна гэта Еўропа. Гэтак же сама, як Еўропа і Беларусь, напрыклад. Калі браць гістарычна нават у свае часы фармавання, у часы, скажем так, росквіту украінскіх і беларускіх земель, з кропкі гледжання навукі, культуры, мастацтва, гэта былі перадавыя землі Еўропы. У Еўропе не было настолькі ўсё гэта развіта, настолькі, наколькі гэта было развіта у тым жа вялікім княстве літоўскім і кіеўскай Русі. Таму я б не сказаў, што Украіна гэта штосьці іншае. З Украіны зрабілі штосьці іншае, калі там гэтыя савецкія звязы усялякія пашлі і гэтак далей. Там Русь трыедзіная, там і сялякае іншае. Але Украіна, як і Беларусь, гэта гістарычна еўрапейскія нацыі. Няхай там і зараз нейкае разуменне еўрапейскага ў гэтых нацыяў няма, але гістарычна яны еўрапейскія. Вони їх залегко візьмуть, враховуючи їх розміри. Ми би все одно, їм би все одно вони це прекрасно розуміють. Кажу, тому що країни Балти, вони не такі великі, як подається. Наприклад, Білорусь, там 650 кілометрів. 650 кілометрів – саме довгий маршрут у Білорусі, дорога. І це траса, це Берлін-Москва, Е30. Я поїздив. Я наш М1. Яна 650 кілометрів. Яна ось від Бреста і туди там під Оршу. І це саме прям довга, прямая, яку можна праз Білорусь провести. Реактивний самоліт сучасний пролітає Білорусь за 29 секунд. За 29 секунд. Ось, видите, що таке? Коли самоліт пролітає Білорусь за 29 секунд. Зрозуміло, що там на максимальній этой своїй хуткості, але 29 секунд. 650 кілометрів, 60 кілометрів на годину, 10 годин. 10-11 годин, все. І ви проїхали всю Білорусь. Літва, Латвія, Естонія, яны яшчэ менш. Калі браць, ехаць, скажем так, з тэрыторыі Беларусі, там, прям пару гадзін езды, мовна кажучы. Таму, насамрэч, гэтыя краіны балтыйскія, у вельмі вялікай небяспецы. Да таго ж яшчэ ёсць там мора балтыйскае. І Расія таксама мае доступ і да балтыйскага мора. Нішто ёй па факту можа не заважаць пачаць наступ і з мора, і з паветра, і яшчэ і па зямлі. Таму небяспека, про якую кажуць балтыйскія краіны, лідары балтыйскіх краінаў, яна абсалютна рэальна. Абсалютна рэальна. І ніякі там 5-й артыкул уставу НАТО нічым там ужо не дапаможа. Не дапаможа, калі ты просто перастанеш ужо фізічна існаваць. Таму такое. Бо вони думали, що НАТО дапаможа, а НАТО сосе. Так. Атрымліваецца, що так. Тому що не тое, що там НАТО смокча, але НАТО не приймає рашучых дзеяў. Праз пабойванні, праз нейкія палітычныя рашэнні і так далей. Плюс да таго зараз НАТО стала вельмі неаднародным. В тым плане, што у НАТО ёсць такія краіны, як Словаччына, напрыклад, Венгрія, тая ж самая. Якім, по факту, яны там не павінны быць. Яны там не з прычыны
того, што ось ім патрэбная дапамога нейкая ось Спалучаных Штатаў, каб там свой суверэнітэт абараняць. А больш праз нейкія тэрытарыяльныя вось гэтыя самыя рэчы. Ось і по факту ідзей і ідэйнасці вось гэтай самай, якая ёсць, напрыклад, у той жа Польшы, у той жа там Германіі, у той жа там Чэхіі. Ну, ось ім патрэбна абарона ад ось гэтага постсавецкага нейкага звера. Ён зноўку не прыйшоў і не зрабіў зноўку там нейкія свае сацыялістычныя краіны. І гэта іхняя ідэя, праз якую яны ўласна ў гэтым НАТО і апынуліся. Але ось ёсць краіны, якім гэтая НАТО, ось гэтую, скажем так, мэту НАТО супрацьстаяць ось Расіі. Ёсць члены НАТО, якім гэта нават не блізка. Ім на гэта ўласна насраць. Ось. Як і ў еўрапейскім звязе таксама ёсць краіны такі, як зноўку ж тая ж самая Венгрыя і тая ж самая Славаччына, якім на гэта таксама насраць на нейкія там еўрапейскія ценнасці, каштоўнасці, прабачэння. Таму так у свой час там, дзякуючы нейкім лідарам гэтых краінаў, яны там патрапілі ў гэты еўрапейскі звяз. Зараз, дзякуючы ўжо іншым лідарам, якіх зноўку ж там абралі законна, бо ў Еўропе плюс-мінус законна абіраюць. Не так, як у Беларусі, Расіі, там, Казахстане, Кыргызстане. Там все ж таки законна ўлада усталёўваецца. І зноўку ж, гэтае ж самае Венгрыі і Славакі, яны ж і абіралі ось гэтых самых сваіх лідараў. Таму, як беларусы ў свой час аднаго разу абралі і досыць, скажем так, сербаюць за обе шчакі, скажем так, што яны абралі яшчэ ў 94-м годзе. Так гэта не могуць ніяк змяніць гэты свой выбар. Таму такое. Выбачце. Тільки украінцы і акулы ваююць з расіянамі. Ссылка зразумелая. Ім толькі роз з акуламі і лазерам. Да все якось не дуже оптимістично вимальовується. Не сказав би, що не оптимістично. Наприклад, Польща теж саме почала вже розчехлятись. І супрацовнічать з Україною у плані дронової війни. Бо поїдуть українці, дивно ж, українці поїдуть у Європу навчати поляків збивати шахеди. Хоча, звичайно, коли українцям треба поїхати десь навчити, українці їдуть кудись вчитися, стріляти там з яких там натовських гарматів, там, опановувати ніяку техніку натовську. А коли європейцям треба навчитися чомусь в українців, вони знову викликають до себе українців. Хоча было б логично, каб вось гэтыя еўрапейцы прыехалі там дзесьці прыехалі в Украіну і в Украіне вучыліся. Прям не трэба гэтае самае. Не трэба сімуляцыі там ніякія рабіць, там ніякія гэтыя якіх сімулятары. Гэтага збіцця просто даеш ім там зушку, нахуй, садзіш іх у зушку ці ў таго ж самага гепарда, і все. І кожны дзень амаль што ёсць, там у Дніпрі якім-небудзь, у Запорожжі, там у Крывым Рогі. Все, сажаеш там разрахункі, і все, дадатковыя разрахункі, яшчэ менш дронаў будзе прылетаць. І няхай прям на практыцы вучацца збіваць гэтыя дроны. Кожен дзень там щось летае, просто ебаш не хочу, як то кажуть. Все, і адразу на практыцы і навучыліся, але не. Украінцы паедуць у Еўропу, у Польшу вучыць еўрапейцаў збіваць шахеды. Трошки так несправедливо, коли можно так сказать. Візла вже давно сформована, і вона, на відміну від наших партнерів, допомагає союзникам і працює
з ним в унісон. Ну, Китай, скажем так, дагэтуль адхрэсчваецца ад Расіі афіцыйна, але неафіцыйна, ну, звычайна, што гэта два розных бакі аднаго і таго ж самага медалю. Таму што, ну, Кітаю ніхто не можа нічога забараніць. Кітай вельмі вялікі гравец на палітычнай і эканамічнай арэне. Ніхто, акрамя нават Трампа даже, нават не можа там штосьці, нейкія санкцыі запровадзіць супраць Кітаю, каб самому пры гэтым не пастраждаць. Ось. І нават нягледзячы на тое, што там Трамп ужо пачаў агалошваць, што ён там падчас нейкага там саміту у паўднёвай Карэі сустрэнецца з Сі Цзіньпінем, і нібыта ўжо там нейкая эканамічная ўгода ў іх гатовая, якая там змусіць Расію прыпыніць вайну ва ўкраіне, што, в прынцыпе, сумнеўна. Ось, пры ўсім пры гэтым Трамп ніякага ціску на Кітай не можа аказаць, што проста не мае вось гэтых самых рычагоў, праз якія ён можа яго націснуць. Таму што Амерыка, Спалучаныя Штаты залежныя ад некаторых кітайскіх тавараў. Таму такое. А стасоўна таго, што там сфармованае дапамагае, ну, звычайна, што у нейкіх ваенных цэлях, мэтах, калі яны супадаюць, то, ну, чаму таму ж самому Ірану, напрыклад, за тэхналогію шахедаў, якую яны там перадалі Расіі, Расія яе ўдасканаліла яшчэ, маштабавала і гэтак далей. Я ўпэўнены, што яны там атрымалі таксама нейкія свае там прэферэнцыі, або там тыя ж самыя крэслення, напрыклад, там нейкіх супрацьпаветраных сістэм С-400, С-300, каб Іран мог сам іх збіраць. Там, мабыць, дзесьці нават удасканальваць, скажем так, дапрацоўваць і гэтак далей. І створваць сваю сістэму супрацьпаветранай абароны. А Ірану што таксама падзяліцца вось гэтымі самымі шахедамі. Нічога складанага. І абодве краіны з кропкі гледжання саміх краін у плюсе. Таму што там ось зла гэта не сфармавалася і дапамагаюць, гэта проста, скажем так, лагічна ідзе такое фармаванне. Калі краіны, якія могуць атрымаць нейкія бенефіты ад сваіх нейкіх напрацовак, яны проста іх атрымліваюць. І калі яны могуць іх атрымаць у краіны, якія, скажем так, супрацьстаяць, і па факту тым жа самым краінам, якім супрацьстаіць і гэтая краіна, то, ну, не дзіўна, што так яно і адбываецца, што выглядае, што нібыта там ось зла ўжо сфармована, і нібыта ўсё там трэця светавая ўжо, трэця сусветная ўжо ідзе, і ўсё, ніхто яе не спыніць. Вони бояться сюди їхати, на жаль, бо це буде сигнал ПУ, а вони бояться переходити червоні лінії. Ну, там гэтых червоних ліній вже стільки перейшли, що можна збитися з подрахунку этими червоними лініями. Там, ну, колькі разоў вакол экватора можна мотати, там, гляди-ка, до Луни гэтай червоної лінії. Не даць столькі, такая у іх працягласць. Ну, Китай ім не дуже допомагає. Якщо Китай почне їм серйозно допомагати, це буде дуже фігово. Ну, допомагає там. Нормально там Китай насипає, бо вже скільки тут китайських гэтых самих. Китайських, північно-корейських наловили гэтых самих победоносців. Ось, плюс РСЗВ китайські. І паўночна-карейскія, міны, снаряды, гарматы, ракеты. Таму што ўсё гэта просто плюс-мінус рабілася пад адзін і той же самы калібр. Пад савецкі. Бо савецкі звяз перадаваў гэтай тэхналогіі просто Китаю, а Китай іх просто удасканаліў. То па факту калібры усе тыя ж самыя. Таму ўсё, скажем так, узаемазамяняльна. І там нейкія артылерыйскія установкі, снаряды, міны. Китай там просто вагонамі можа адпраўляць.
Ну, таму што, ну, блин, хто забароніць Кітаю па чыгунцы адправіць штосьці? Праз спутнікавыя знімкі ты не пабачыш, што там у гэтым вагоне. Бо яны там могуць напісаць, што там коробкі з лего, а там будуць міны і артылерыйскія нейкія установкі, або яшчэ штосьці, там РСЗВ якія, што-небудзь такое. Ну, ніхто гэта Кітаю не забароніць зрабіць. І ніхто пра гэта не дазнаецца, таму што Кітай вельмі закрытая краіна. Таму Кітай дапамагае. Звычайна, што ён там не дапамагае афіцыйна, таму што афіцыйны Кітай ўсё яшчэ адмаўляецца. Нягледзячы на тое, што там ужо ёсць доказы там, і таго, што там маркаванне снарядаў, мінаў, якія там патраплялі да ЗСУ, ўжо там казалі, што гэта кітайскія. І саміх кітайцаў тут ужо лавілі. Але Кітай все адно адмаўляецца, скажем так, афіцыйна гэта ўсё вызнаваць, спасылаецца на то, што гэта не мы, гэта там дзесьці, шосьці, хтосьці ўкраў там ці што-небудзь такое. І ніхто Кітаю гэтым нічога не зробіць. Таму Кітай, скажем так, ось, калі Расія там кажа, што яны яшчэ не ваююць у поўную сілу, і гэта піздёж, то калі казаць, што Кітай не дапамагае ў поўную сілу, гэта будзе ўжо плюс-мінус факт. Таму што калі Кітай там разгорнецца прям ўсё дапамагаць, тут будзе вельмі ўсё пагана. На чырвоных ліній є тільки коричневий. Ну, там вже, да. Там тільки вже ліній. Нема. Так, что я еще хотел с вами поговорить? Главное, щоб Китай не прислав пару мільйонів добровольців, як свого часу в Кореї. Ну, пару мільйонів. Мабуть, гэта было б вельмі ўжо там прям. Але нават мільёна, я думаю, хапіла б. Тому што, ну, со слов Зеленского зараз 700 тысячаў россиян тут 10 окопаліся на лінії фронту. 700 тысяч, калі, ну, як бы нават гэтымі 700 тысячамі яны так ціснуць на некаторых накірунках, то уявіце, што будзе, калі там нават паўмільёна гэтых кітайцаў тупо ось, як у гэтых фільмах пра другую сусветную вайну, як немцы, якія будуць тако шэрэнгамі па полю ісці. Зразумела, што гэта там цір, ось там іх там знішчаць артой, фівішкамі, але нейкая ж колькасць дабяжыць, дапаўзе, акапаецца, займе пазіцыі, і потым ты іх адтуль ужо не тое, што там не выкаваеш, але гэта будзе ўжо значна складаней зрабіць. Ось, таму тут, калі б Кітай яшчэ так ось настолькі маштабаваў сваіх кітайцаў адпраўляць, то вельмі было. Я не думаю, што Кітай проста мае такія магчымасці, таму што ў іх там апошнімі гадамі, апошнім дзесяцігоддзямі, я б сказаў, не вельмі ўсё з дэмаграфіяй. І праз некалькі гадоў гэта ўсё, калі вось гэтае пакаленне мае стаць паўналетнім, там могуць пачацца вельмі сур'ёзныя праблемы ў Кітаі. Тому што за гэтыя 10 гадоў, процягам, скажем, 10 гадоў вось у іх там праблемы з дэмаграфіяй, праз 10 гадоў вось гэтая праблематычная першая гэтая хваля дэмаграфічных праблемаў пачне ўжо уплываць на эканоміку Кітая, калі пачне старець насельніцтва. Тут трошкі украінізмаў. Калі насельніцтва ўжо пачне старець, таму што пенсійная сістэма Кітая таксама пабудавана, як і савецкая, што тыя, хто працуюць, забяспечваюць тых, хто на пенсіі. Калі адсодак тых, хто на пенсіі, будзе значна перабольшваць адсодак тых, хто працуе, гэта будзе проста неверагодная напруга на бюджэт краіны. Ось, і да таго ж гэта ж зноўку будзе ўплываць на дэмаграфію, на спажывецкія усялякія рэчы, калі насельніцтва проста не зможа, скажем так,
скажем так, запавольніцца тавараабарот всередине краіны, калі раз гэтыя рэчы, што грашэй, умоўна кажучы, у насельніцтва не будзе, яны не змогуць купаваць тавары таго ж самага кітайскага вырабніцтва. І тут адно за другое ўсё пачне чапляцца, і это вельмі дрэнна, калі насельніцтва старэе. І я думаю, Кітай там не долбаёбы, яны гэта разумеюць, і таму такую колькасць людзей просто так вось адпраўляць кудысьці марна яны не будуць. Іх тільки вроді 500 000 загинуло, і іх не знайдуць. Ну так гэта было калі там кітайцы не ведалі, куды так сваіх кітайцаў запхаць, калі там яшчэ дырэктывы усялякі гэтыя працавалі на одну дытыну, що там пасля другой ўжо трэба было там нейкія падаткі дадатковыя сплачваць і так далей. Зараз там вельмі ўсё праблематычна. Там людзі каб ужо не пачалі даплачваць за другую. Ось. Тому от таке. Що я ще хотів вам сказати? В принципі, та і все. Я собі телефон новий купив. Нарешті, такий ось. Google, простите. Андроидовский iPhone, можно сказать. Не самый новый. 8. 8, самый там малый объем, 128 гигабайт. Ось такая ось у меня радостная новина. Ось, в принципе, гэта ўсё. Калі там штосьці вы зараз згадаеце, пішыце, я пракаментую. Ось гэта ўсё. А я вам нагадаю, что вы можете поставить уподобайку и написать безглуздо прекрасный комментарий, звичайно. Для чего это необходимо? Это необходимо для алгоритму Ютуба, каб яны зразумелі, что тут годны контент и прапаноўвалі гэты самы годны контент як мага большай колькасці людзей. Ось, каб расійскамоўны сегмент Ютуба зменшаўся за рахунак таго, што не расійскамоўны, а у нас не расійскамоўны сегмент Ютуба будзе збольшвацца. Ось, таму ось гэта такія рэчы, як каментары і падабайкі вельмі неабходны. Таксама можете дзеліцца гэтым відэа ось, са сваімі там блізкімі, далёкімі, сярэднімі, сялякімі. Ось так, калі лічыце, що сапраўды гэта варта пачуць нейкім там левакам, правакам, сярэднякам і так далей. Ось. Калі гэтага вам недастаткова, вы лічыце, що, я ўжо там і падабаек напісаў, і каментароў наебашыў, що не ведаю, що яшчэ зрабіць, каб дапамагчы каналу. Вось ёсць для вас спецыяльны QR-код, дзе вы можете таксама падтрымаць аўтара, уласна мяне. Праз гэты QR-код можете падтрымаць яшчэ і фінансава. Праз вось гэтыя алгарытмы, праз інструменты Монобанку. Калі не можете просто QR-код, унізе ёсць пасыланне на банку на падтрымку гэтага самага каналу. А калі вы знаходзіце дзесьці за мяжой, але вы не ў хілес, і хочаце падтрымаць навуку ж аўтара гэтага каналу, для вас ёсць цудоўная платежная сістэма PayPal. Пасыланне на электронную пошту, да якой прывязаны мой гаманец PayPal, вы таксама можете знайсці унізе пад відэа. Там Дар'я Кірі вырашыла праверыць, як працуюць і выглядаюць усе гэтыя самыя стікеры. Ось, в прынцыпе, на гэтым у мяне ўсё. Ось, бачу, што няма ніякіх там новых самых тэмаў, якія б я не закрануў, якія там адбыліся на гэтым тыдні. Таму чакаю вас папярэдня праз тыдзень, у наступную нядзелю, калі тут нічога не... Калі тактычная абстаноўка будзе дазваляць мне выйсці ў эфір.
Я спадзяюся, што тактычная абстаноўка будзе дазваляць у эфір. Вось таму праз тыдзень о 9 вечара чакаю вас зноўку. Мабыць, будзе ўжо штосьці цікавае. Мабыць, яшчэ там якую-небудзь вайну Трамп урэшце рэшт выйдзе. Наўрад ці гэта будзе вайна паміж Украінай і Расіяй, але хто зна. Ось, таму дзякуй, што глядзелі, дзякуй, што выказвалі свае думкі, пісалі пытанні і стваралі вось гэты самы інтэрактыў, дзякуючы якому, у прынцыпе, цікава штосьці тут распавядаць. Да новых сустрэчаў. Слава Украіне і жыве Беларусь!